Шмидт Ксенія, вученіця 9 класу Дзяржаўнай установы адукацыі Васькавіцкая сярэдняя школа Славградскага района Магілёўскай вобласці. Владимир Дубоўка. Сердце мое говорило немало. Сердце мое говорило немало. У сердце маім толькі смерць не бывала. Але і калі яна завітае, будзе зусім для мяне не цяжкая. Калі пры той развітальнай хвіліне позірк пяшчотны мяне не пакіне, я ні душы не шкадую, ні цела, абы пры мне ты ў тым часе сядзела, і перад брамай ці пекла ці раю слова адно мне казала: кахаю. Гэтае слова і сілу мне зверне, гэтае слова труну пераверне, жвірам засыпе магілу прывальня, што далакопы мае рыхтавалі. Я закликаю до нашей гаворки солнце и месяц и ясные зорки. Хай не дадут мне ни пекла, ни раю, коли я слово твое занядбаю. Только скажи мне: кахаю, сердечно. Буду я жить и снавать буду вечно.